Вітаю вас, сябры, на ягоным хутары. Ну што, налівайце сабе кавы, гарбаты ці што вы там п'яце і запрашаю паглядзець, што ж у нас адбываецца. Што там, распакоўка? Опа! Погнали! Самое галоўнае. Мы, конечно, набылі мыльню, але самое галоўнае это раз, два, трис. Вядома, што гэта просто упаковки, але ж гэта яйки свойские, ивьевские. Это я лишу самый головный скарб, який мы, значит, набыли, да. Так, окей, яйки, окей. Что там? Первая упаковка крыху поменей. Она не бачу, ни хрена не будет. Ну просто все так треба доставать. Так операторская праца не пойдзе, это не бачно. Мы вырашили, что правильно, что ну это уже, ну это не серьезно. Снял Корыло этому все. Ну нормально. Короче, это не серьезно, и мы тому не трапило уже новая мыня у кухню, так мы не поставили у той відео, потому что так, что это. Там часописи этой вашей не треба. Потому что мы заказали себе новую мыню, и она приехала. Значит, это самое сифоній одразу, что великий плюс. Она такая ніби стальовая. Чорна. Ну, она типу чорная, але якби приїхала ніби не супер чорная зараз. Короче, тут є сушилка. Адмысловая, ну якби зрозуміло, що тут у нас змішальник, тут у нас падає те саме. Ну, мило там, ті сродок миючі. Так, это что? Я набыл, как выпиловывать сегодня было лепш, остренькое. Ну вот это. Ну так, это... Ну и сифонии. Главное, что сифонии есть у набора, и не треба будет еще пыркаться. Так что нормально, зараз тады и поставлю. Большая очень. Великая прям. Ну, так, конечно, в поравнании, что было там 40 на 30, а тут 60 на 50. 60 на 50. Не, ну 60 на 50 это типа установка, а так может 55 на 50, нечто так. Ну, короче, более и глыбей. Нашмат глыбей. Сампл, напевно, ледь не на там 10 болей. Вот, короче, классно. Зараз будем ставить. Ну что ты, будем мыть тебе тут, Вера? Будешь мыться? Не? А как она? Я что давай глядеть их ставить. Опа. Так, значит, уже вечерело. Я кажется, зараз я за 10 хвилин зароблю, по факту 30 година. Ну, поставить я эту штуку поставил, але. Значит, змешальник малый. Ну, если... Не, ну не сам змешальник, там, короче, есть шпилька, и она за короткая, потому что тут столешница больше толстая. Так что мне пришлось выпиловывать, знаешь, шоу шпильку. Это мы с вами лызим. Пошукайте, я вас перекулю. Опа! Тут не бачно. Опа! Знову назад вертаемся. Где она там? Холера. О! Бачите? Вот, теперь яна тырчить, и теперь я могу змешальник зафиксовать, а так он просто ходит туда-сюда. Кружочек. Записываю кружочек. На самом деле, ты как автомеханик. Одним пальцем намагаешься что-то там закрутить. Виглядає очень цікаво. А? Очень цікаво. Я так и думал, что это цікаво. Добрый вечер. Что за стекло? Hot. Горячее. Холодное. О, змешальник так. Ну, заметно. Я там затягивал, ну, короче, он не совсем подходит. Там места мало. Ну, стоит же, стоит. Так, что показать вам? Глядите, что есть. Тут можно горбату заваривать. Ситечка. Сразу тут же можно. Литров на, я не знаю, 20. Ну, всю сям'ю. Глядите, я вперше бачу прозрыстый сифон. О, там можна прямо убачити, Там що... увидишь, если... Ну, коли там нечто заб'ється, можна буде убачити, що воно там забилося, вон водичка, все прозристе. Тут, ну, короче, все не перший раз я там подразав эту внутреннюю трубу. Ну и все, и труба вот тут вот такая.
Ну все, каналы, ось это. Все, я переподключив, тут вона йшла туди на кухню, а зараз вона сюди йде на кухню. Ну все. Ну, вода есть. Все, господар чисто. Ты шо, мать? Ты шо, не шапоблитала, чи что? Ты температуру на дворе бачила? Ну, тут конец эпохи. Опа. О, ну, значит, разобрали. Вот тут что стол стоял цалком. Вот это цалком, вот это мы спалим. Дошки, які були столом, і сам стол там старий такий, ми його не будемо поки шипати. А ось це я зараз просто кину на, там у нас на вогнище де спалю. Конець епохи. Да. Грусть. Таке чудовне надвор'я. Ночі було 16 морозу, зараз напевно 8, це ж таке. Ну, как от солнца теплее. До Масленицы еще далеко. Але грех не спалить ту самую шафу с кухни, из-под раковины. Хай горить. Видите, соправно белорусский собака. Атаковал бульбу. Люся, она же сырая. Тень сырая. Да. Ну, якби вельми пригожа насамрэч. З іншого боку, я гляджу, думаю, ля, знову дорогу замяце. Але ж знову таки з іншого. Вельми пригожа. Калі тая зима вже скончыцца. Зноў прывалаклася. Глядзіце. Бачыце? О. Нет, не напужается. Приехали тут у соседнюю вёску на пошту. Нам тут вот приходят поштовочки, посылочки. Можно, конечно, и, ну, я не могу доставить нам, ну, прям не до хаты довозили, али там до скрижования на своей машине. Мы же сказали, что вы будете ездить, мы же и сами можем заехать забрать. Так що такі ось у нас справи. Ось зараз здарилося, що цілої зими не здаралося. Ось якраз ось наша гора, як ми на хутор подиматися, ось вона на машині. Вона саме по сутності крута, але завсюди здесь ніяк так нормально проїжджали. Ось за опошній час воно тут підтаяло, потім підмерзло, потім знову підтаяло і коротей тут во у коліїнах льод. І ми наверх короче, не забрались. Треба не кипяток, ну лед можно побить. Блин, собі так клянуто. Мусим займатися. Може уже весна яка прийде. Ми, короче, машину, як планували, некоторый час. Просто машину тут знизу будем покидать. Пройти до дома 20 лишних метров. Не страшно. Ну что, у нас идет подрыхтовка стены. До чего? Вот того, что повесим туда телевизор новый. Где он? Где телевизор? А где телек? На кухне. Во. Это мы ездили в Минск и решили забрать. Там у нас на кухне висел горизонтовский, маленький, простенький. Навіть з інтернетом, здається, не працює. Ми спробували ТВ-приставку інтернетовську, де його підключати. Хотим просто його повесити. На флешку там записываешь яких сябров у 10 сезонов и все на кухне будет крутить. Ну, для сябров все забрали. Кажется, зараз это уже другий слой этой самой, як она, пропитка, ну не ж такое. Ой, беленькая. І эта стена зараз почала виглядати уже як сусідня стена, такий у одному стилі. Там вон поставили кресло, как Вера сюда не ползла, она вельми активно сюда ползет. Что-то
сняданка обеды. Ну, зараз бреше, Аля бреше і зараз дитя розбудить. З дитя там спить. І гэта шмыга бегае весь час. Психічна. Зараз хрен її загониш. У нас в Каті весь час війна за яєчню. Мы решили делать через раз. Так, мы робим праз раз. Кстати, яна любить омлет, і я омлет в углі. Я не переварю, я не розумію, що це за мешанка. Мне подобається нормально, как бы желток был, белок, вот это все. Тому ми праз раз, как бы у хаті был мир да спокой. Катя каже, ти засняв, як я відчиняю шуфляду? Ну-ка, глядите, люкс. Да ты шо? Это только нам, наверное, смешно, потому что мы 5 лет живем. Ну, типу, лыжки и видельцы не валяются ніде не зрозуміло де, у пусті, у раковинах і ще, а просто лежать у шуфляді. Обалдеть. О, трактор прибрати. Ну, я, звичайно, мої фінтифлюшки. Сушить, значить, що курицю, так? Почистить її, там уже що замариновано, повикладаємо, де будемо сушити. А ці виглядають як креветки. Ну, ось так, некілька слоїв. Поехали, ребята. Давай. Витек, Все. суши. Все, будем чекать. Покуль тут ніхто не хоче їсти. Пойду покажу, что хочуть їсти усі. Так, те самые, хочу сказать, рыбсы, куры. Опа! Мы учора покаштовали их, это бимба. Ну шо, погнали, народ! Кайфы. Там 800, было нельзя 800 граммов мяса, но трималося, як ви бачите, о. Вот такая целая талерка, в принципе. Огонь, класс, можно робить. Так, ну что, сегодня у нас, а я уже не помню, какое сегодня число. Сегодня целую ночь, и зараз іде снег, він може бути і невеликий, але я думаю, що дорогу там знову засыпля, потому что у нас там основная проблема не стільки в снезе, я думаю, а в тым, что ветер, и ён гоніць весь снег з палёў на дорогу, якая бы дорога там не была очищена, не очищена, але калі там добрый снег и легкий у сенсе не вильготный ветер, то там можно нормально подзасыпать. Но все равно нам там приедет трактор на днях, все почистить, але все равно схожу, погляджу. А может там не так все кепско, может я еще и проеду до трактора. Потому что 3 дні буде йти снег, трактор викликають прямо зараз, нема ніякого сенсу, бо ну зараз почистить, потім знову треба буде їхати чистити просто день-два, тому що сніг буде йти. Ось, якщо ми почекаємо, я зараз хочу просто сходити поглядіти, я чекав Люську, поки вона прибіжить сьогодні, коли ми зараз з її разом вийдемо. Я хочу поглядіти, як там, може не так страшно все. Ну, для Люськи, конечно, ось, коли починає цяплець, вона починає провалюватися під сніг, і тоді у всіх це її полювання по лісі, тоді робиться на шмат більш складаними. А так, коли морозно, вона тоді не провалюється, і вона може по гэтым Насте спокійно бігати. О, стой. Люська, пошли! Пошли, давай. Ай, лететь. Як можно, проваливается. Это тяжкая срака, отъела сраку и проваливается, да? Ха-ха-ха, пошли. Ю-ю! Глядите, ну, ви, магчыма, не убачите, але я вже здалек бачу, що яно нават і не перемяло, значить, ветру не було. Ці, хутчэй за ўсё, просто, калі ужо бліжэй да плюсовай тэмпературы снег і сняжынкі, яны даволі цяжкія. Ну, яны мокрыя, а мокрыя сняжынкі з поля і мокры снег з поля, ветер, ніяк не можа выдзьмуць, потому что і таму у мяне тут на дарозе па сутнасці, блин, клас,
я спокойно проеду, потому что вот это глубокая колея, вы, ну, это я уже больше для себя, потому что вы, конечно, хреново тут все бачите, тут для вас просто снег и все, але я бачу основную колею, я бачу те саме, где я могу проехать, и в принципе-то дорога неблагая. Единое, что я бы, может, не ризиковал по ее ехать. У плюс, можна, коли там треба виїхати до трактора, я думаю, що просто треба почекати там увечір ці розраніці, коли криху подморозить, і тоді по її їхати. Ось, а потім вже почекати трактор, і все буде огонь. Ну що, вже лютий місяць у мене почали скончуватися дрова. Так що я набрав сусіду. Ну, у мене ще є там криху у хляву тих посічених нормальних, але їх уже маловато, вельми маловато, тому я почав ходити до сусіда, його там, він сам, його навіть печки немає, він розібрав, потім, короче, не збирав, ну, ці дрова лежать. І він каже, ну бери, що є. Я ось просто почав тягати, так що тепер прийдеться ще і секче. Ну, ось такі ось кучки. Намагався спочатку погуляти, потім почитати, але треба глядати за шмендюньку. Глядите, як вона хутко ходить. Ну, як ходить, ковзається. Она, значит, пересовывается по всем покою, я просто схожу за ее с книгой и все. Обклали межи, как никуда не улезла. Все. Ой, зараз я тут сел, буду сидеть. Куда она посунется. Угу. 25 лютого знову ніякі снігопади. Здається, що там ніж на дворі повинно виходити у ніякий плюс, а сніг і ще такий. Я вам, каже, покажу. Ну, шмега пішла шмега. Так. Так, що це ніяке? О, здається, так легше. Ми нічого не робимо. Ремонтів ніяких немає, нема що вам показати. Ось, глядите. Вам показати, як ми курицю сушимо. То, значить, це грудки курині. Катя их поразрезала тоненько. Вот так у сушилочку. І, глядите, ну це просто сухенькі. Як між там писали в Инстаграме. Под пиво самое то. Мы, конечно, пиво редко пьем, але просто подъесте. Ну, якби не грех. Бачите, це я гризанув і назад поклав. Вот я сухенький. Рогатый. Это, значит, со специями, солью. Катя их мариновала, ну, мовно там, ночь. Они мариновалися. Потім спочатку розрізається, потім маринується, і ось все це потім сушиться. Ну, сушити треба, ну, день, умовно, один ще більше. Юшка, гляди. А там и такой нелега. Можно дать, наверное. Придать? Ну, соленую, не? Раньше сдавали в Советском Союзе. Ну, раніше малим давали там сало, хліб і все. Ну що, я сподіваюся, опошні тижні там, може місяць ще треба буде попалити котел. Зараз я почав палити брикетами. Мені, оказується, у хляву там гэтых брикетов было от былых гаспадароў завалено. Ну, не той, каб завалено. Просто, видите, типу, ось ти заходиш у хлів старий, і ти бачиш, що там некий ніби пил. Ось некий чорний пил, ти розумієш, що тут лежали брикети, ніде там ще які такі ковалочки, там половочки, некие отбитки, оскепки, черепки там різні. Ну, і все ти, короче, ти глядиш, і, ну, не усприймаєш серйозно. А ось тут почали скончуватися дрова такі, я думаю, давай спробую поглядеть. Ну, видите, ти потім, наприклад, дровами криху підпалюєш, а потім ще брикети, да й дробізі этой докинуть. А як почав там копати, так оказується, там ніде цілими ляжить, і ну, легко пойти з ведро набрати ось гэтых оскепочків і запалитися, і оказується, умовно, там невеликое 10-літрове ведро гэтага брикету чорного. Ну, ён нормальный, 60-70 градусаў і доўга. Самае цікавае, што ён доўга тлее,
і доўга дае цяпло, ну не супер цяпло, то есть вось 60 ён можа трымаць, напрыклад, тут вядро, ўсё раз сам распальваецца. Ну, цяжкавата распальваецца, але распальваеш, і ён доўга тлее, ён доўга утрымлівае цяпло, не дае доўга яму астываць. Так што я зараз пакрысе вось раніцай схадзіў па вядзёркам, расклаў. Адзінае, што яго цяжкава крыху цяжэй распаліць, таму што это ўсё ж таки не дрэва. Вось я там накладываю, раблю нейкія шчылінкі, закладываю. Ну, в прынцыпе, зараз ён павінен хапіцца. Ну, і мне падабаецца. Ну, мінус, што толькі пах. Ну, пах на дварэ, таму што з трубы, з коміна, канешне же, ідзе што такі пах спецыфічны, ведаеце, як на беларускай чыгунцы. І мы вырашылі, што пасля добрага эксперыменту з падлогай самы час паспрабаваць гэта зрабіць і на сцяне. Таму што такі колер гэтага раствору даволі такі шэры, бруднаваты. Вось мы зараз хочам вось гэтай жа егіпскавай тынкоўкай панамазвае, яно потым пабялее, а будзем лак наносіць, а потым яшчэ лакам. Я прыгажусь будзе, ты шо? А вот трубы яшчэ тырчаць, я іх пакуль прыбіраць не буду. Это што старая мыйня тут стаяла. Не буду прыбіраць, таму што ў мяне, я не магу іх адключыць. Яны нідзе там не адключаюць, таму трэба чакаць, калі там пацяплее, калі зліваць буду ваду, трэба зліць ваду, перакрыць і тады іх зразаць. А так што у нас пакуль індастрыал стыль. А можна пакінуць там ваду набіраць там. То есть ты ж хотела, каб там вёдры можна было воды набрать. Уже не хочешь? Шанается. А вон Люська, вон. Веселится як можа. Ну, признавайтеся. Запэцкалі сцяну. Сцяну выглядае насамрэч лепш, чым было. Ну, конечно, трэба яшчэ пашкурыць, ставіць это все зрабіць. Ну, выглядае... Усе камеры я гляджу, нібы, ведаеш, просто напэцкалі. А по факце я бачу, есть у гэтым потенциал, безумоўна. Типа, что налёт такі. Ой. Узяў і выцухмалюся. Тут пыл, тынкоўка, мяшки. Санітарыя поўная. Бачыце, якія вось такі перасвечаны. Зараз я вам што пакажу. Як цячэ, рабяты. Здаецца, што ўсё ж такі адліга пайшла. Все ж таки пайшла адліга. Мне здаецца, што мы перажылі гэту зіму. По прогнозах показвае там і ночы яшчэ мінусы, яшчэ нешта. Можа быць і сакавік яшчэ паскудны будзе. Ну, ведаць, такі тыпу. Нібы ўжо ўсё падтаяла, а потым раз табе на якога снегу ці марозу. Але ёсць ужо вострае вось гэта адчуванне таго, што ўжо зімы ўжо не будзе. Ну, такой страшнай. Што самае страшнае мы ўжо перажылі, і мы перажылі зіму тут. І гэта моцна. Потому что перажыўшы гэтую зіму, мне здаецца, уже ніякая зіма уже не будзе страшнай. На хутары з такімі снягамі по пояс, з такімі маразамі до мінус 30. Там колькі самыя маленькія, самы мінус у нас тут быў, напэўна, мінус 20, 26 і 27. Ну, гэта я фіксаваў з дапамогай свайго тэрмометра, які з піпкай там на дварэ выстаўлены, каб вымяраць тэмпературу. Недзе 26 і 27 было самы-самы такі мароз. І мы гэта перажылі. І дарогу, і маразы, і ўсе сістэмы працавалі, і каналізацыя нармальна, і вада нармальна. Прычым, што я скажу страшныя рэчы для тых, хто займаецца будаўніцтвам. Каналізацыя ў мяне не закопана. Дакладней, яна закопана на штык, напэўна, ад дрыдлёўкі. І я вам скажу, што па маёй логіцы, як бы каналізацыю... Ой, нешта я нейкі раскрыстаны. Я толькі зараз заўважу, даруйце, это не цывільна. Ты скажаш, што стаў гэты самы Жан-Поль Бельмондо. Показывае свае кудлатыя грудзі. Так вось, і каналізацыя закопана ўсяго толькі на штык.
трэба на прамярзанне, на метр мінімум. Кажу, ты там же няма чаму замярзаць. Ну, можа быць, калі она там заб'ецца, она пачне замярзаць, але пакуль што вось гэту зіму мінус 26, мінус 27 цалкам усё вытрымала. Вода тая, што у нас ідзе па паверхні, дзе труба, ўсё вытрымала, ўсё нормально, нішто не замёрзла, так што мае падлікі аказаліся вернымі. Дровы амаль што ўсе сышлі, яшчэ трэба паліць. Я ўжо хаджу ўжо да суседаў, і у суседа там ёсць залежы. Я яму патэлефанаваў, кажу, ну, блин, бяры нават пытанняў няма ніякіх. Ну, спадзяюся, што наступнай зімы такога жаху не будзе, як быў гэтай зімой са снегам. Вось. Чуваецца, уже нейкія птушкі ўжо прыпаўзлі. Сёння будзе, кажуць, да плюс 5, да плюс 6. Ужо я ўпершыню так хачу вясну. Упершыню за сваё, напэўна, жыццё. Я прям не магу ўжо, я просто хачу паглядзець. Мы з жонкай кожны раз размаўляем. Кажем, ты сабе ўяві, як мы будзем летом. Ось, летом будзем сядзець такія, успамінаць страшную эту зіму і просто глядзець на вось эту всю зелень, на цеплыню і просто сядзець і баўдзець. Калі не трэба нічога там не чысціць снегу, не паліць котлы з печкамі, не займацца вось этой ўсёй фігнёй. Я, конечно, ну, классно. Все классно. І вясна тут, прыход вясны тут чакаецца мацней нібы як нідзе, і ён тут бачны. Крок за крокам, сняжынка за сняжынкай, як тае снег з дрэваў, з галін валіцца. Як, глядзіце, як ужо са страхі амаль, што ўсё засталося з крыху. Спаўзе. У кіно, конечно, все это чысціць, а я і не буду чысціць, но само нормально растае. Дорожки. Там это мы вывозим у обед звычайна Веру, каб яна поляжала, поспала и подыхала. Свежим поветром подыхала. Спить. Спить барбарыска малая. Тут был лед, и вы глядите, вот проявляется уже она. Гразь. Вот, там унизе, там уже бачно, что начинает подтаивать. Ідзе вясна, і гэта класна. Ну і ўсё. Дзякуй вялікі, што даглядзелі да канца. За гэты 2 тыдні нічога там супер мы, як вы бачым, не нарабілі. Ну так, чыста вошкаліся. Я шмат працаваў для гульнявога канала, там відэа рабіў. Калі хто не ведае, гульнявы канал пра відэагульні на беларускай мове, там апошнія 2 тыдні выйшла 2 відэа. Одно про Fallout, про класіку гульнявой індустрыі і одно про гульні на беларускай мове. Ну, про гульні, якія маюць лакалізацыю на беларускай мове, так што каму цікава, абавязкова заходзьце на канал Руді. Я думаю, што большасць з вас і так гэта ведае. Таму што большасць з вас з канала Руді якраз такі сюды і прыйшлі. Вось. Дзякуй усім вялікі, што завіталі на ягоны хутар, што даглядзелі гэта відэа да канца. Спадзяюся, што такі тэмп выпуску відэа мы і будзем працягваць далей. Так што ўсё. Усім вялікі дзякуй, усіх абдымаю і да хуткіх сустрэч.